Вечар, сябры! Усім салют! Як цудоўна ўсё рабіць разам. А так, і весялей, і любая справа хутчэй ідзе. І зараз наш пакойчык будзе удвая чысцей і святлей. Ой. Топачка, прывітанне! Прывітанне. Ого. Топачка, чаму ты такі сумны? Можа, ты настрой свой згубіў? Ой. Успомні дзе, мы яго знойдзем. Ага. І чаго вы на мяне накінуліся са сваімі распытамі? Мы? Мы не накідваліся. Мы проста цікавімся. Цікавяцца яны. І нічога я не губляў. І чаму тады ты не ў гуморы? Ой. А? Можа, цябе хто-небудзь пакрыўдзіў? Топачка, ты скажы, мы знойдзем гэтага свавольніка і ух! Ды ніхто мяне не крыўдзіў. Проста мне вельмі цяжка. Ты што-небудзь нёс цяжкае? Нічога я не нёс. Мне проста самому цяжка. Топачка, ты захварэў? Гавары ўсё як ёсць. Можа, доктара паклічам. Я здаровы. Проста вы не ведаеце, як цяжка быць мішкам. Цяжка Ой, быць а мішкам. адкуль жа нам ведаць? Мы ж не мішкі. Ага. Вось таму вам і не зразумець. Топачка, мішкам шанцуе больш за ўсіх. Чаму? Таму што вы вядомыя ласуны. І пчолы самі да вас прыносяць мёд, а вы ласуецеся, ласуецеся. А вы ведаеце, як непросто з'есці збанок з мёдам. Ой, цэлы збанок мы ніколі не спрабавалі. А вы паспрабуйце. Яначка, будзем спрабаваць? Пабудзем мішкамі. М? Давай. Так, вось. Мгм. Мішка Паліна і мішка Яна гатовыя. Гатовыя. Гатовыя? Ну, добра. Правярайце, колькі мёду вы адразу можаце з'есці. Ой. М, Ой, вельмі салодка. Калі многа мёду з'еш, здаецца, Ой. што ты сам у збанок мёда ператварыўся. Ой-ой-ой, і жывот можа балець. Ой, хочацца многа-многа вады выпіць. Вось-вось. А потым яшчэ і зубы пачынаюць балець. Ой, Ой, гэта так, ад салодкага зубы псуюцца. А як жа не есці салодкага, калі ты мішка? Тады не сапраўдны мішка атрымаецца. Мгм. А калі з'есці столькі мёд, ой, Ой, ой-ой-ой, што з табой, Паліначка? жывот. Ой-ой-ой-ой. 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 Ой, Паліна, Ой. а ты дыхаць можаш? Ой, трошачкі. Я зараз не Палінка, не нянечка і нават не мядзведзік. А хто тады? Я збанок з мёдам. Ой. Ну ты паляжы трошкі, усё пройдзе. І праўда, не проста быць мядзведзікам. Ах. О, а вы яшчэ кажаце, што Топа любіць лянавацца і спаць. Цяпер я разумею, што гэта лянота ад салодкага. Слухай, Паліначка, А? калі ты ляжыш на канапе, можа, адразу у спячку заляжаш? Пачакайце, пачакайце. Зіма скончылася, а наступная яшчэ не хутка. А ты рыхтавацца пачні. Правер, на якім баку табе спаць зручней. А я падушачак мяккіх прынясу. О, Ой. Ну, на гэтым баку так сабе. Можа, на другім? Ой. Не, я так не змагу доўга праляжаць. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Так. Ой. Яначка, на што так многа падушак? Трымай, трымай, Паліначка, будзеш быццам у сапраўднай бярлозе. Ой, так многа падушак, зіме я зусім не павярнуся. Трэба яшчэ цябе во Ой. і пледам накрыць. Ой. Каб ты да зімы не змерзла. Зараз я як сапраўдны мядзведзік. У цёплай шубе пад цёплым пледам буду спаць да самай вясны. Ой, і я з табой. Э-э-э-э-э! Уставайце, уставайце! Да зімовай спячкі вам трэба яшчэ падрыхтавацца. Вы яшчэ малінавым варэннем не частаваліся, а без яго які сон! Што? Салодкае? Ні ў якім разе. Так, сапраўдны мішка ніколі не адкажа. Ад салодкага адмаўляцца нельга. Яначка, можа, ты за мяне пачастуешся малінавым варэннем? Не, не магу. Я ледзь хаджу пасля мядовага пачастунку. Ох. Што гэта з вамі? Сапраўднымі мішкамі назваліся, а нічога з мядзведзікавых правілаў не выконваеце. Вельмі складана. Нічога ў нас не атрымліваецца. З Ліскі мядзведзік таксама не вельмі выйшаў. Але калі ты, Топачка, нам дапаможаш, патрэніруеш нас, мы можам стаць сапраўднымі мішкамі-сваякамі. Толькі вы мяне слухайцеся і ўсё выконвайце. Мы будзем вельмі, вельмі старацца. Але ўсё роўна сапраўдны мішка ў нас адзін. І ты наш самы любімы ласун ды хітрун. А ім не так проста быць. Разумеем. Ну, тады прынясіце мне слоік малінавага варэння і ўключыце цікавы мультфільм. Сапраўднаму мядзведзю адпачыць трэба. Калі ласка. Ну а зараз час чысціць зубкі, мыць тваркі ды класціся спаць. Ой, самых цёплых сноў усім. І самых незвычайных. Дабранач, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.